у якасці перакладчыкаў і такіх праваднікоў своеасаблівых пачынаюць фігураваць канкрэтна першыя армяне вось у дакументах метрыкі Вялікага княства Літоўскага, у іншых дакументах. То мы бачым, што ўвогуле па ўсёй Рэчы Паспалітай ужо ў канцы 16 стагоддзя гэтае майстэрства сафьянніцкае робіцца такім этнічна-армянскім, так бы мовіць. Армяне займаюць гэтую нішу. Першая думка, што напэўна гэта нейкі там татарскі купец. Аднак пазней гаворыцца, што гэты купец армянін, ён з Кафы менавіта прыязджае. Добрый день, шановное господарство. З вами подкаст «Так склалася гістарычна» і я, Дзягель Ганна. Рада вас вітаць у чарговым нашым выпуску з чарговым нашым гостем. Хаця сёння госць ужо такі вам знаёмы. Сёння у нас у гасцях Денис Лісейчыкаў, кандыдат гістарычных навук, даследчык, і ён у нашым падкасці ўжо трэці раз. Але сёння мы будзем гаварыць пра такую тэму, якую мы часткова закраналі раней, але вырашылі пагаварыць падрабязней. Калі вы памятаеце, калі вы слухаеце, то спадар Денис да нас прыходзіў і расказваў пра маджарскіх, пра армян, якія былі стваральнікамі такога беларускага брэнду, стваральнікамі слуцкіх паясоў. Таму сёння мы вырашылі пагаварыць пра увогуле армян як этнічную групу, этнічную меншасць у Вялікім княстве Літоўскім. Добрый дзень, Денис. Дзень добры. Але перш чым мы перайдзем, уласна кажучы, да тэмы, я заклікаю вас падпісацца на сацыяльныя сеткі падкасту, таму што потым там будуць некаторыя дадатковыя матэрыялы па тэме выпуску. Гэта па-першае, а па-другое, у сярэдзіне выпуска вас чакае невялікая сумесная рубрыка з онлайн-гіпермаркетам 21 век.бай, які таксама падтрымлівае сённяшні выпуск. Не перамотвайце і не пераключайцеся. Такім чынам, армяне ў Вялікім княстве Літоўскім. Скажыце, калі ласка, як вы прыйшлі да гэтай тэмы? Увогуле, я ўжо некалькі гадоў з'яўляюся навуковым супрацоўнікам фонду развіцця і падтрымкі армяназнаўчых даследаванняў АНІФ. Профіль нашага фонду даволі шырокі. Увогуле, АНІФ – гэта па-армянску кола, гэта такі універсальны сімвал дыяспары. І фонд вывучае прысутнасць армянскую, скажем так, на ўсіх тэрыторыях. Але ў першую чаргу мы з маімі калегамі займаемся вывучэннем армянскай прысутнасці на землях Беларусі. Безумоўна, больш армян было ў перыяд найноўшы, таму, напрыклад, большасць маіх калег займаецца гэтым перыядам найноўшым. Я ж даследую прысутнасць армянаў на тэрыторыі Вялікага княства Літоўскага ў такім больш для мяне звыклым і зручным перыядзе 16-18 стагоддзя. Хоць трошкі я выходжу і за іх межы, напрыклад, мяне в мінулым годзе моцна зацікавіў сюжэт з першым армянскім рэстаранам у Мінску, які быў заснаваны ў 1906 годзе. Вось я нават яму працу прысвяціў. Але збольшага ўсе гэтыя гады я, уласна, займаюся пошукам слядоў аб армянах на тэрыторыі Вялікага княства Літоўскага. Ага. Якія вось першыя сляды армян вы знайшлі на тэрыторыі ВКЛ? Увогуле, цікавае пытанне, калі нашы продкі ўпершыню пачулі пра армянаў. Безумоўна, гэта з тэкстаў святога пісання, там, дзе фігуруюць гэтыя знакамітыя горы араратскія, якія гучаць, як калі ў грэцкім перакладзе, напрыклад, не гучаць менавіта як араратскія горы, ці ў царкоўна-славянскім, а, напрыклад, у лацінскім перакладзе і вось у перакладзе, які рабіў Францішак Скарына, там гучаць армянейскія горы, армянскія горы менавіта. То бок пра армянаў, безумоўна, нашы продкі ведалі даволі даўно. Аднак першыя пісьмова зафіксаваныя армяне на тэрыторыі сучаснай Беларусі, яны фіксуюцца ў канцы 15 стагоддзя. Вось удалося адшукаць такую дату, 1496 год, калі дакладна быў першы армянін, які ехаў з Кіева на Вільню і вяртаўся з Вільні на Кіеў. Яго звалі Берандзей, і вось гэта на цяперашні момант першы афіцыйна зафіксаваны ў пісьмовых крыніцах армянін. Магчыма, яшчэ і ранейшыя знойдуцца. Цікавы час, 14-15 стагоддзе, час такога адкрыцця Вялікага княства Літоўскага, таму што у гэты час у нас і яўрэі першыя прыкладна знаходзяцца, з'яўляюцца, абшчыны нават, і цыгане, наколькі я ведаю, і ввогуле так, і татары там нешта ў гэты час з'яўляюцца. То бок шмат якія ўжо традыцыйныя для нас этнасы з'яўляюцца на тэрыторыі Вялікага княства Літоўскага. Так, Берандзей, гэта адзінкавы выпадак. А калі яны з'яўляюцца нейкім чынам больш масава? Тут таксама можна заўважыць пэўныя такія тэндэнцыі, з чым звязаны гэтыя першыя зафіксаваныя ў пісьмовых крыніцах армяне. Магчыма, яны і дагэтуль тут былі, проста няма такіх надзейных крыніц, якія маглі гэта адлюстраваць. Напрыклад, увогуле армянская дыяспара, так бы мовіць, дасталася
у спадчыну вялікаму княству літоўскаму ад перыяду старажытна-рускіх княстваў. Першыя згадкі мы пра армян знаходзім яшчэ ў Кіеве, уласна кажучы, ў Кіева-Пячэрскім пацерыку, там упершыню ёсць такі цікавы сюжэт пра спрэчку паміж як бы сапраўдным лекарам сапраўднай праваслаўнай веры і вось такім ілжэ-лекарам гэтай неправільнай армянскай веры. А ў выніку, канешне, гэты ілжэ-лекар ён прымае правільную веру і робіцца вось адным з гэтых з манахаў Кіева-Пячэрскага манастыра. Але сутнасць у тым, што ў тыя часы, значыць, мы бачым, што лекары і ўвогуле армяне яны былі даволі такой частай з'явай у Кіеве. Ну аднак вось пасля гэта якога там перыяду 12 стагоддзя мы не бачым у пісьмовых крыніцах армянаў. І вось толькі калі мяняецца трошкі знешнепалітычны кірунак на гэтай тэрыторыі, калі вось утвараецца такая цікавая тэрыторыя, як Крымскае ханства, так, якое у 15 стагоддзі акурат мяняе такі вектар знешнепалітычны, калі яно трапляе вось з такой арбіты то саюзнікаў, то такіх нейтралаў да тэрыторыі Вялікага княства літоўскага, яно ў канцы 15 стагоддзя робіцца, па-першае, васалам Асманскай імперыі і робіцца такім ярка варожым да Вялікага княства літоўскага. Мы памятаем гэтыя набегі, якія ў тыя часы робяцца больш частымі. Татары паляць Кіеў, даходзяць да Клецка ў 1506 годзе. То бок гэта была пагроза вельмі магутная татарская. І вось у якасці перакладчыкаў і такіх праваднікоў своеасаблівых пачынаюць фігураваць канкрэтна першыя армяне вось у дакументах метрыкі Вялікага княства літоўскага, у іншых дакументах. І прычым часта думалі, што гэта так бы мовіць татарскія талмачы, гэта татары, уласна кажучы. Аднак мы цяпер бачым, што гэта былі не ў малой ступені, а можа быць і пераважна менавіта армяне, якія выдатна ведалі і гэтую кыпчацкую мову, і мову, вось гэтую русінскую, рускую мову Вялікага княства літоўскага. Яны выступалі ў якасці такіх своеасаблівых перакладчыкаў. То вось гэты Берандзей, ён быў адным з такіх талмачоў. Пазней, ужо праз 20-30 гадоў, гэтыя талмачы за заслугі перад Вялікім князем, яны нават пачынаюць атрымліваць землі і шляхецкія правы Вялікім княстве літоўскім. То бок 1510-е гады, 20-е гады. Гэта ўжо не адзінкавыя нейкія армяне, не такія спарадычныя з'яўленні, а гэта мы ведаем зараз прынамсі 3 роды армянскія вось гэтых з ліку талмачоў, якія аселі на беларускіх землях і атрымалі шляхецтва. Гэта роды Лянкевічаў з Мазыршчыны, гэта род Сутоцкіх армянчыковічаў з Мсціслаўшчыны, і яшчэ был адзін род Макара Івашковіча з Падрэчыцы, які там асеў. Аднак, як мы бачым па дакументах, ён на доўгі час не пакінуў нашчадкаў, і таму ён пасля згас. Аднак ужо ў гэты перыяд мы бачым даволі вялікае менавіта аседлае прадстаўніцтва. Ну і калі вектар такі змясціўся, калі нарэшце Кіеў пад ударамі татар страціў сваё значэнне, мы бачым, што гэтай цэнтры прыцягнення армянскае насельніцтва пачынаюць змяшчацца ў іншыя бакі. У першую чаргу гэта было на захад, у накірунку вось Луцк, Уладзімір, Крамянец, Львоў у тым ліку. Туды большая частка армян пераехала, туды цэнтр змясціўся. Аднак у 16 стагоддзі у тым ліку на поўнач армянскія купцы свае погляды скіравалі і пачалі вельмі актыўна ездзіць у Вільню. Калі ў 1530-40-х гадах купцоў там армянскіх было адносна нешмат, то 1560-е гады проста масава мы сустракаем у метрыцы Вялікага княства літоўскага спрэчкі армянскіх купцоў з мясцовым насельніцтвам, з мясцовымі купцамі паміж сабой. Нават былі нейкія побытавыя спрэчкі, побытавыя скаргі жыхароў той жа самай Вільні на армянскіх купцоў у горадзе, то бок іх ужо робіцца вельмі шмат. А вось у мяне такое пытанне. Вы упомянулі іх імёны, Макар, Лянкевіч. Як мы разумеем, што гэта армяне? Тому што, зразумела, сёння армян можна ідэнтыфікаваць па прозвішчу. На Ян скончваецца, гэта, хутчэй за ўсё, 99% гэта армянін. А як зразумець, што Макар – гэта армянін. Існуе такая, правда, легенда, што армяне мусяць насіць усе прозвішчы на Ян, альбо Янц, ёсць такія канчаткі. І мы таксама нават з гэтым міфам змагаліся наконт нашага Яна Маджарскага, які нідзе не фігуруе як Аванес Маджаранц. Аднак усё адно, раз ён армянін, то все яго называюць такім чынам. І ў тым-то і справа, што нашы армяне, якія былі на тэрыторыі Вялікага княства літоўскага, Каралевства польскага, у іх канчаткі цалкам такія, якія характэрны для нашай мясцовасці. На Овіч, на Скі ідуць. І толькі па каранях прозвішча, і тое не ўсіх, можна здагадацца, што карані тут нейкія такія незвычайныя. Ён можа быць там, напрыклад, Мхітаровіч, Качаровіч. Тады зразумела, што тут ёсць штосьці армянскае. Хоць збольшага, напэўна, добрая палова іх носіць цалкам такія імёны, якія былі сярод славянаў. Напрыклад, вось
Той самы Ленкевіч, пра якога я гаварыў, вось заснавальнік этого рода, яго было імя Ленька. Ленька, ну, гэта Левон па-армянску, па-нашаму гэта там Леонід, так, ці Ленька. Альбо, напрыклад, першы Сутоцкі, які был у Мсціслаўшчыне, яго звалі Богдан таксама. І ў тым цяжкасць ёсць, што многіх тых жа купцоў, якія фігуруюць, напрыклад, як купцы падданыя турэцкага султана, мы не можам зразумець, гэта ўвогуле, яны самі па сабе, хто яны, туркі, татары ці армяне. Бо можа быць імёны кшталту Мустафа, там, напрыклад, ці вось Абдюль был такі таксама купец, які прыязджаў з Кафы, гэта з цэнтра традыцыйнага армянскага гандлю. Аднак мы не можам сцвярджаць, калі няма нейкай прыстаўкі каля імені, што гэта армянскі купец. І ў гэтым вялікая цяжкасць. Я вот таму думаю, што і тыя розныя талмачы, якія ў нас фігуруюць па-ранейшаму як татарскія, яны, магчыма, таксама былі армянамі. То бок нейкіх такіх універсальных падыходаў у гэтым плане не існуе, аднак ёсць, ну, некалькі ўжо зараз магу вылучыць імёнаў, якія там гавораць аб тым, што хутчэй за ўсё яго носьбіт з'яўляецца армянінам. Вось гэты класічны Аванес, ён у дакументах метрыкі ВКЛ ён будзе фігураваць як Іваніс, як быццам бы Іван, але вось з такім характэрным канчаткам. Ёсць Качэрыс, напрыклад. Ёсць усе такія вытворныя ад імя Хачко альбо Хач, там ідуць Хачковіч які-небудзь будзе ісці, альбо Хачко, ну вось нешта такога кшталту. Кіркор альбо Кірк, таксама гэта ад імя, ад формы Грыгорый, армянскай формы гэтага імя. Яны будуць сведчыць, што хутчэй за ўсё вось носьбіты гэтых імёнаў яны з'яўляюцца армянамі. І мы бачым носьбітаў такіх імёнаў, напрыклад, не толькі сярод талмачоў, ну вось уласна з Вялікага княства літоўскага да Крымскага ханства, а скажам сярод талмачоў валашскіх гаспадароў, таксама, напрыклад, дзе-небудзь у маскоўскую дзяржаву. І калі проста бачым, што характэрнае такое імя ёсць, то вельмі вялікая верагоднасць, што это будзе армянін. А акрамя імёнаў ёсць нейкія такія маркеры, па якіх можна вызначыць, што, ну, хутчэй за ўсё нешта тут ёсць? Мне падаецца, што калі мы бачым, напэўна, любога купца ў гэты перыяд, які прыязджае з Кафы, Кафа, гэта сучасная Феадосія, гэта у канцы 15 стагоддзя гэта быў горад на тэрыторыі Крымскага ханства, да гэтага ён яшчэ быў такой буйной генуэзскай калоніі, гэта ўвогуле тады быў велізарнейшы гандлёвы цэнтр, порт, ён быў значна больш магутны ў тыя часы, напрыклад, чым той жа Кіеў. І паколькі пераважна і тыя самыя талмачы, і тыя самыя купцы, армяне, якія былі, яны амаль, ну, большасць іх была з Кафы, то я думаю, усе гэтыя купцы, якія фігуруюць як кафінцы, якія прыязджаюць у Вільню. Ну, калі не 100%, то, можа быць, 90% яны былі менавіта армянамі. І таму нават калі там ёсць такія цалкам мусульманскія імёны, то трэба мець на ўвазе, што гэта будзе хутчэй за ўсё армянін. Цікава. Вось вы казалі, што былі талмачы, былі купцы. Да? А чым яшчэ займаліся вось армяне, якія былі ў ВКЛ? Як я ўжо гаварыў, ну, апрача вось талмачоў і купцоў першых, пачынаюць з'яўляцца ўжо шляхецкія роды пачатку 16 стагоддзя, якія мелі выразнае армянскае паходжанне, якія гэтага паходжання не цураліся, нават пасля ўжо, калі яны пэўным чынам асіміляваліся, інтэграваліся ў мясцовае грамадства, яны, ну, у якасці такой прыгожай родавай легенды падкрэслівалі, што мы род, вось, скажам, знакамітых гэтых кіеўскіх армянаў. Таму што пэўны час нават важна было шляхецкаму роду мець нейкую такую рамантычную легенду пра паходжанне. І ўжо калі стала даволі шмат армянаў, ну, прынамсі ў сталіцы ВКЛ у Вільні у сярэдзіне 16 стагоддзя, мы можам заўважыць, што з'яўляюцца такія першыя выразныя рамесніцкія прафесіі сярод армянаў. Немагчыма гаварыць пра вялікую колькасць, але адну можна вызначыць дакладна. Гэта была спецыяльнасць сафьяншчыкаў. Тых майстроў, якія выраблялі характэрную такую тонкую скуру. Гэта былі не звычайныя гэтыя гарбары, якія займаліся выдзелкай звычайных шкураў, а менавіта вось такая была характэрная тэхналогія. Іначе называецца, калі не памыляюся па-англійску, это мараканская скура, мараканскі нейкі такі тып вырабу скуры. Яна выкарыстоўвалася, напрыклад, калі рабілі вокладкі для найбольш дарагіх кніг, альбо моцна цаніліся боты вырабы з сафьяну. Прычым там яны былі рознага колеру, быў чырвоны сафьян, быў жоўты сафьян, то мы бачым, што ўвогуле па ўсёй Рэчы Паспалітай ўжо ў канцы 16 стагоддзя гэтае майстэрства сафьянніцкае, оно робіцца такім, ну, такім ось этнічна-армянскім, так бы мовіць. Армяне займаюць гэтую нішу, і, уласна, вось яшчэ такая з'явілася цікавая спецыяльнасць сафьяншчыкі. І, дарэчы, і зараз адзін з раёнаў Вільні, там, дзе калісьці быў такі квартал гэтых сафьяншчыкаў, а іх рамяство патрабуе шмат вады, і там
як я разумею, там вельмі непрыемна пахла в тым раёне. Вось гэты раён носіць назву Сафьянікі, там была вуліца Сафьянікі, і зараз таксама існуе такі невялічкі раён у Вільні пад назвай Сафьянікі. Хоць армяне сафьяншчыкі там зніклі ўжо дзесьці ў 17 стагоддзі. А вось назва засталася. А так, і гэту прафесію пасля паступова перанялі мясцовыя ўраджэнцы, гэта былі і русіны, і літоўцы, і палякі, але ўжо мы армянаў сярод сафьяншчыкаў не бачым. То бок можна сказаць, што ўжо з'явілася даволі вялікая колькасць армянскага насельніцтва ў розных гарадах ВКЛ. Дарэчы, а вось у якіх беларускіх гарадах армяне жылі? Я таксама гэтым пытаннем акурат займаюся, выпісваю все пункты населеныя, дзе трапляліся армяне ў 16 стагоддзі, і іх зараз уже больш за дзесятак у нас будзе. Гэта я зараз назову там Мазыр, гэта Слуцк, гэта безумоўна Вільня, гэта Быхаў, гэта Мсціслаў, Магілёў, Полацк і Тураў. Здаецца, нічого не забыл. Ну, в прынцыпе, па ўсёй тэрыторыі Беларусі сучаснай. Практычна так, але можна ўбачыць выразныя шляхі, іх два асноўных. Гэта вось талмацка-гандлёвы шлях па накірунку Кіеў-Вільня, які праходзіў праз Мазыр, Слуцк, дзе Кіеў, Мазыр, Слуцк, Вільня. І другі, які ішоў з Камянца-Падольскага, гэта быў такі першы, такія былі вароты ў Рэч Паспалітую, там, дзе жыла буйная армянская дыяспара. А вось гэты каменец-падольскія армяне, яны гандлявалі ўвогуле вельмі шырока, і па іхных кнігах мы бачым, што самы паўночны пункт іх гандлю, які вось дакуль яны дабівалі, гэта быў акурат Слуцк. То бок на Слуцку гэтыя шляхі замыкаліся і далей ішлі на Вільню. А вось вы сказалі дыяспара армянская і іх кнігі, іх крыніцы. А ці была вось армянская абшчына нейкім чынам арганізавана фармальна? Вось ці была вось нейкія органы кіравання, ці ўвогуле было абшчыннае кіраванне? Пытанню армянскай прысутнасці ў Рэчы Паспалітай даволі шмат уже прац было прысвечана. Зразумела, польскія калегі звярталі ўвагу ў першую чаргу на тыя абшчыны, якія былі на тэрыторыі каралеўства польскага. Гэта Львоў у першую чаргу, гэта Каменец-Падольскі, Замосце, там, дзе былі проста гіганцкія армянскія абшчыны, там, дзе шмат помнікаў нават захавалася да цяперашняга часу. Трошкі менш не звярталі ўвагу, а больш адпаведна звярталі ўвагу украінскія калегі на тыя абшчыны, якія былі на тэрыторыі адразу ВКЛ пасля каралеўства польскага. Гэта Луцк, Камянец, Владзімір, Кіеў, гэта тэрыторыя Ўкраіны. Вось там дакладна былі зафіксаваны дакументамі менавіта арганізаваныя армянскія абшчыны, у якіх там была і ўласная парафія, у якіх там былі нейкія дакументальныя пацвярджэнні на права існавання. Аднак лічылася, што вось, уласна кажучы, тэрыторыя гэтага постлюблінскага вялікага княства літоўскага, у межах, калі гаварыць так груба, ў межах сучаснай Беларусі і Літвы, як быццам бы не было ніводнай арганізаванай армянскай абшчыны. Аднак мы вось з калегамі трошкі пазнаходзілі дакументаў, якія гавораць аб тым, што ўсё ж такі прынамсі спробы стварыць хаця б на паперы такую абшчыну арганізаваную яны былі, і была такая створаная невялікая абшчына акурат у Вільні. І вось там усё круцілася вакол гэтага згуртавання сафьяншчыкаў менавіта. Таму што, як любыя майстры, як любыя цэхавыя майстры, яны мусілі мець некую такую, так бы мовіць, прыпіску канкрэтную. Павінны быць мець нейкі свой статут. І яны такім чынам прыпісаліся да касцёла дамініканскага, які функцыянаваў у Вільні. Іх было даволі шмат для таго, каб нават заснаваць там свой алтар свайго гэтага цэху, брацтва свайго сафьянніцкага армянскага. І вось у гэтым статуце гэтага брацтва было прапісана, што існуе пры дамініканскім гэтым касцёле такое братства сафьяншчыкаў, якое складаецца, там уже пішацца, бо дакумент даволі позні, 1627 год, што гэта братства складаецца з трох частак. Ёсць, значыць, уласна рымская частка, гэта рыма-каталікі, ёсць русінская частка, гэта праваслаўныя альбо уніяты, ёсць армянская частка. І вось там уже са скрухай піша складальнік, што говорыць, калі нават не будзе, напрыклад, прадстаўніка ад армянскай часткі, то вось мы мусім паступаць так і так і так. Аднак это гаворыць аб тым, што нават на ўзроўні нейкіх дакументаў такая абшчына існавала, прынамсі, да 1627 года. Аднак ужо ў 17 стагоддзі яна цалкам растварылася, знікла. І ў тым жа дакуменце узгадваецца кіраўнік гэтага братства пад іменем Годзік Мардрушавіч, які, як пішацца, ўжо зараз жыве не ў Вільні, а ў Варшаве. А вы скажите, калі ласка, армяне, якія жылі не ў Вільні альбо не ў Львове, яны нейкім чынам вось з гэтай абшчыны кантактавалі? То бок армяне, якія жылі, напрыклад, у Слуцку, яны адчувалі сябе часткай віленскай абшчыны альбо не? Добрае пытанне. Дакладнага адказу мне на гэта няма. Калі віленскія падтрымлівалі сувязь, безумоўна, са Львовам і з Камянцом-Падольскім, гэта дакладна, бо мы проста бачым, што яны пастаянна курсіравалі па гэтым маршруце. То вось тыя асобныя армянскія роды, асобныя прадстаўнікі армянскія, якія асядалі
напрыклад там у Мазыры там ці дзесьці яшчэ, ну просто у іхным асяроддзі больш не было прадстаўнікоў армянскай абшчыны. Я думаю, што ўжо праз адно пакаленне яны вельмі хутка асіміляваліся, прымалі тую канфесію, якая пераважала ў гэтай тэрыторыі, і ніякім чынам яны сябе з этой грамадой армянскай не асацыявалі. Аднак вось віленскае гэта даволі вялікае прадстаўніцтва. Яно сябе асацыявала з пэўнай армянскай групоўкай. Ну, увогуле, трэба сказаць, што ў 17 стагоддзі вылучыліся такія дзве трохі канкуруючыя групоўкі ў Рэчы Паспалітай армянскім менавіта. Адныя гуртаваліся вакол львоўскіх армянаў, тыя, зрэшты, прынялі унію з рымска-каталіцкай царквой, напрыклад. А ў Каменцы-Падольскім там была вакол іх іншая групоўка гуртавалася. Яны належалі да армянскай апостальскай царквы, і ў іх трохі была свая спецыфіка. Напрыклад, яны пазней за ўсе астатнія выкарыстоўвалі гэтую характэрную армяна-кыпчацкую мову на пісьме. І была такая канкурэнцыя, бо і Львоў, і Каменец-Падольскі прэтэндавалі на такі, што яны будуць цэнтрам, што праз нас будзе ісці ўвесь гэты ўсходні армянскі гандаль. І ў выніку ўсё ж такі сваім тым аўтарытэтам і колькасцю Львоў задушыў Каменец-Падольскі. І ў 17 стагоддзі цэнтрам, такім агульнапрызнаным цэнтрам армянскага жыцця ва ўсёй Рэчы Паспалітай стаў менавіта Львоў. Так, вельмі шмат пытанняў. Па-першае, наконт рэлігіі. То бок не ўсе армяне былі прыхільнікамі і прыхажанамі армянскай апостальскай царквы? Можна меркаваць, што адразу, безумоўна, яны ўсе да гэтай царквы належалі. Але я таксама, напрыклад, задумаўся, а што было вось з тым талмачом-армянінам, які атрымаў зямлю, напрыклад, пад Мазыром і там асеў. То бок ён пастаянных кантактаў не меў, напрыклад, ужо з Кіевам. То бок у Мазыры на той час былі храмы хрысціянскай толькі адной канфесіі, праваслаўя. Тады яшчэ нават не было касцёлаў на Мазыршчыне. Значыць, мы не маем дакументаў дакладных, але можна сцвердзіць амаль са 100% упэўненасцю, што яны явна прынялі праваслаўнае веравызнанне. Напрыклад, віленскія армяне ужо ў 16 стагоддзі мы бачым, што раз яны засноўваюць свой алтар пры рымска-каталіцкім касцёле, дамініканскім, то яны былі ў Вільні, якія жылі, яны былі рыма-каталікамі. І так, зрэшты, яно і ёсць. Мы па метрычных кнігах віленскага касцёла, самыя раннія, якія з іх захаваліся за пачатак 17 стагоддзя, мы там сустракаем мясцовых армянаў. Яны менавіта хрысціліся, вось сваіх дзяцей хрысцілі там ці жаніліся менавіта пры рымска-каталіцкім гэтым касцёле. І ў нас няма ніводнага сцверджання, каб армяне на тэрыторыі вось гэтага постлюблінскага вялікага княства літоўскага належалі менавіта да армянскай апостальскай царквы. Яны былі вымушаны прыстасоўвацца і выбіраць альбо паміж праваслаўем, альбо паміж рыма-каталіцтвам. І зрэшты, дамініканскі ордэн, ён акурат і курыраваў гэтую місійную працу сярод армянаў у 16 стагоддзі. Мы бачым, што ён нават на тэрыторыі гістарычнай Арменіі засноўвае свае епархіі, менавіта дамініканскі ордэн. І нездарма вось і менавіта тут у нас большасць такіх царкоўных слядоў армянскіх звязана менавіта з дамініканскім ордэнам на тэрыторыі ВКЛ. А вось унію прымалі армяне? Вось вы сказалі, унію прымалі. Уніятамі таксама былі армяне. Менавіта ў 1630 годзе армянскі архіепіскап Львова, ён фактычна падпісаў унію з рымска-каталіцкай царквой і утварылася на тэрыторыі Рэчы Паспалітай іерархія менавіта армяна-каталіцкая. То бок яны былі армяна-каталікамі, у іх быў свой абрад, безумоўна, там была свая мова, але арганізацыйна гэта была частка агульнай каталіцкай царквы. Ага, то бок гэта унія не грэка-каталіцкая, не унія, якую брэская унія, а гэта армянская унія, свая унія. Гэта армяна-каталікі, гэта асобная такая галіна уніятаў. Ага, так. А грэка-каталікамі былі армяне? На тэрыторыі ВКЛ такога не зафіксавана. І я думаю, што, у прынцыпе, такія пераходы там маглі, напэўна, быць, але чалавек у тыя часы, калі ён рабіўся грэка-каталіком, то ён міжволі траціў гэтую сваю армянскую ідэнтычнасць там праз пакаленне. Верагодна, такія пераходы былі. Напрыклад, той же самы Львов там был буйным цэнтрам грэка-каталіцкай епархіі таксама. То думаю, што ў 18 стагоддзі некаторыя армяне маглі па нейкіх прычынах прымаць таксама гэтае веравызнанне. Але яны ўжо явна вліваліся ў гэтую новую абшчыну, там, дзе была іншая мова набажэнства, і яны міжволі трацілі сваю гэтую армянскую ідэнтычнасць. І другое пытанне, якое мне да гэтага ўзнікла, вось вы сказалі пра мову. На якой мове размаўлялі армяне? Армяне
Як мне падаецца, яны чымсьці нагадваюць, ну, і ввогуле паводле назвы, паводле даўняй традыцыі гэтай назвы, яны вельмі падобны, напрыклад, на яўрэяў ці грэкаў. Ну, можа быць, мала захавалася тых народаў вось той глыбокай старажытнасці, якія называліся і ў тыя часы так же называюцца і сёння. Вось я толькі 3 прыгадваю сходу, гэта я ж кажу, яўрэі, грэкі і армяне. І мне падаецца, што вельмі важна было ў захаванні гэтай ідэнтычнасці для кожнага з гэтых народаў менавіта мова і графіка, вось пісьмо, бо і яўрэі, і грэкі, і армяне маюць такое вельмі выразнае, непадобнае ні на што іншае сваё характэрнае пісьмо, якое дапамагае захоўваць гэтую ідэнтычнасць. І таксама, як бывае вось з яўрэямі, што з цягам часу яны фактычна карысталіся ўжо не іўрытам, напрыклад, а ідышам, а захоўваючы гэтую графіку яўрэйскую. Як, напрыклад, нашы татары, захоўваючы арабіцу, пісалі ўжо па-беларуску альбо па-польску, нешта падобнае адбылося з армянамі. Напрыклад, тыя самыя раннія армяне, пра якіх я гаварыў, талмачы былі, яны ведалі кыпчацкую мову. І вось, напрыклад, мовай, нават справаводчай мовай Камянец-Падольскай абшчыны армянскай была так званая армяна-кыпчацкая мова. То бок графічна гэта армянскае цалкам пісьмо, а калі взяць паводле лексікі, паводле граматыкі, гэта цюркская мова, кыпчацкая менавіта, дзе, безумоўна, ёсць некаторыя таксама фрагменты, некаторыя асобныя словы, якія ўзяты і з армянскай мовы, з іншых моў, якія там бытавалі, але сама па сабе гэта цюркская мова. Ну, аднак, напрыклад, у набажэнствах, ну, вось таксама як яўрэі захоўвалі іўрыт на набажэнствах, так армяне захоўвалі свой вось грабар. Гэта такая старажытная армянская мова, якая не падобная на такую на гутарковую. То вось захаванне гэтай менавіта армянскай графікі было вельмі важным. Як мы, напрыклад, паказалі ў доследах па маджарскіх, то нашыя маджарскія пісалі армянскім пісьмом, але пісалі фактычна польскія тэксты. Там, дзе была большасць польскай лексікі, дзе былі лацінскія словы, дзе былі нават беларускія словы. Аднак важна ім было захаваць менавіта гэтую армянскую графіку. Вось тут было нешта падобнае. Гэта спецыяльная рубрыка, якую мы робім разам з онлайн-гіпермаркетам 21век.бай. Сапраўды, армянскі народ мае вельмі вялікую дыяспару, на жаль, не ад хорошага жыцця, калі мы гісторыю армянскага народу даведаемся. Армянскія абшчыны жывуць фактычна па ўсяму свету. Адным з прадстаўнікоў армянскага народу, які эміграваў з Асманскай імперыі, нарадзіўся ў Асманскай імперыі ў 1905 годзе, з'яўляецца Лютер Джордж Сімджан. У канечным выпадку ён даехаў да ЗША і стаў адным з самых такіх пладавітых і паспяховых вынаходнікаў. Ён запатэнтаваў больш за 200 вынаходніцтваў і ў тым ліку ён запатэнтаваў фотакамеру з аўтафокусам. Напэўна, гэтая функцыя сёння ёсць ва ўсіх фотакамерах і нават у вашым тэлефоне. Вось вынайшаў гэта прадстаўнік армянскага народу. Але, напэўна, самым знакамітым вынаходніцтвам, якім таксама кожны з нас карыстаецца, ну не кожны дзень, але вельмі часта, з'яўляецца банкамат. Так, у 1939 годзе ён вынайшаў аўтаматычнае устройства для выдачы наяўных грошаў, які ён назваў банкоматі. У гэтым жа годзе ён заключыў пробны кантракт з Citibank of New York і паўгады там гэты аўтамат стаяў. Але ён не карыстаўся попытам. Як потым успамінаў сам Сімджан, здавалася, што банкаматам карыстаюцца толькі картачныя гульцы і прастытуткі, якія не хочуць асабіста бачыцца з касірамі. А ў банкі сказалі, што гэтых людзей было недастаткова, каб банкаматы прыносілі прыбытак. І толькі праз 30 год вось гэтае вынаходніцтва удасканаленае, яно знайшло попыт у банкаў, і сёння мы усе, напэўна, карыстаемся банкаматамі. Апошнія навінкі тэхнікі з усімі найноўшымі вынаходніцтвамі, укаранёнымі ў вытворчасць вы можете знайсці ў каталозе онлайн-гіпермаркета 21век.бай і скарыстацца промакодам «Дягель» на зніжку 7% на ўсе тавары, акрамя і так акцыйных. Калі ласка, карыстайцеся. Вы казалі, што вось, напрыклад, у Вільні армянскі вось гэты квартал, ён у 17 стагоддзі ўжо армянаў там амаль што не было. А ці можна нейкім чынам вызначыць вось перыяды, калі армян было найбольш, альбо калі іх стало менш, і нейкую дынаміку такую прасачыць? Так, ёсць такая магчымасць. Мы ўжо гаварылі, што на мяжы 15-16 стагоддзя былі адзінкавыя згадкі пра першых армянаў. Пасля паступова пачынаецца павелічэнне, якое ў сярэднім
сярэдзіне 16 стагоддзя дасягае свайго максімуму, калі мы сустракаем вельмі часта ў дакументах армянаў. Пасля заключэння Люблінскай уніі зноў памянялася сітуацыя знешнепалітычная. Гэтыя паўднёвыя землі ВКЛ адышлі за тымі арганізаванымі абшчынамі, як у Луцку, там у Крамянцы, у Владзіміры, адышлі да каралеўства польскага, і зноўку гэтыя вектары гандлёвыя памяняліся. Мы бачым, што пачынае паступова зніжацца колькасць армянаў у пісьмовых крыніцах у 17 стагоддзі. І ў 17 стагоддзі мы ўжо бачым такія нейкія новыя усплываюць сюжэты, якія ўжо, як правіла, не з гандлем звязаныя, з нейкімі іншымі падзеямі. Гэта былі ў першую чаргу вайсковыя падзеі, і прычым вельмі часта выступалі армяне в якасці цікавага такога амплуа. Яны выкупалі з няволі турэцкай ці татарскай нашых палонных менавіта. Была цікавая гісторыя, напрыклад, якую мы не так давно з калегамі адшукалі, з брэсцкім шляхціцам адным звязана. Калі мы памятаем, у сярэдзіне 17 стагоддзя цэлы быў шэраг такіх крывапралітных войнаў амаль з усімі суседзямі Рэчы Паспалітай. Гэта пачынаючы там з поўначы і Швецыя, і маскоўская дзяржава, і татары, і Асманская імперія, нават венгры ваявалі. Дык вось, калі у сярэдзіне 17 стагоддзя, гэта была доўгая, працяглая 13-гадовая вайна, якая ішла ўжо да свайго заканчэння, і нават уже не было сіл у абодвух бакоў, якія ваявалі маскоўская дзяржава і Рэч Паспалітая, некія далі яшчэ весці вайсковыя дзеянні, то вось была такая цікавая адна акцыя, авантура, як яе можна назваць. Такія патрыятычна настроеныя шляхцішы, невялікае войска вырашыла, каб там, скажем, палепшыць свае перамоўныя пазіцыі на будучым перамір'і, вырашыла правесці некую вайсковую аперацыю, каб там яшчэ даціснуць тых вось татараў, Асманскую імперію. І несанкцыянаваную такую вылазку зрабіла, так бы мовіць, пад горадам Браілавым, тэрыторыя Украіны сённяшняй. І вось яны пацярпелі паражэнне і патрапілі все ў палон. І іх там, як водзіцца, тады быў вельмі развіты гэты гандаль нявольнікамі, іх можна было там пасля прадаваць, выкупаць, даволі быў такі вялікі артыкул прыбытку. І вось гэты адзін з нашых берасцейскіх шляхцічаў, якога было прозвішча Карыб Гарынскі, быў такі ён з маёнтка Чарнічнае берасцейскага ваяводства. Вось ён патрапіў у гэты палон. І паколькі фактычна кіраўніцтва, камандаванне, яно, як бы сказаць, не то, што адмовілася, но гэта была вылазка несанкцыяваная. Яны не выступалі в якасці тых, хто быў зацікаўлены ў выкупе ўсяго гэтага. І калі ўжо прадалі яго на нявольніцкі рынак у горад Татар-Пумар, ёсць такі горад, сёння гэта Адэская вобласць, калі не памыляюся. Гэта быў цэнтр Буджацкай арды, і вось там яго убачыў сярод іншых палонных адзін з армянскіх уладыкаў, архіепіскап армянскі Ісаак Каспровіч, якога была сядзіба ў Ясах. І вось ён злітаваўся над гэтымі палоннымі, ён унёс уласныя грошы, то бок наяўнымі грашыма, і вось сваіх гэтых у свой двор гэтых усіх перавёз в Ясы. Дык пасля гэты бедны Ісаак Каспровіч ніяк не мог спагнаць грошы з таго шляхціча яго сям'і. Ён пасылаў сваіх людзей сюды у Берасці, нічога не атрымалася. Урэшце ён прыбыў сюды сам, і як часта здараецца з вандроўнікамі з далёкіх земляў, яго тут мясцовыя злодзеі абчысцілі. Вось, ён быў вымушаны з'ехаць да хаты без нічога. Аднак ён ахвяраваў, ён завяшчаў гэтыя грошы, якія яму мусіў шляхціч. Ён запісаў такім квітам на мясцовы дамініканскі манастыр у Берасці. І вось дзякуючы гэтаму квіту мы ўсю гэтую гісторыю і разблыталі. То бок, вось такія новыя сюжэты пачынаюць з'яўляцца. Мы бачым, таксама многія нашыя ураджэнцы земляў Беларусі вандруюць на бліжні ўсход і ўвогуле на поўдзень, і гэта натуюць таксама гэты пэўныя армянскія сюжэты ў сваіх дзённіках, у сваіх кнігах падарожжаў, як, напрыклад, знакамітая Саламея Русецкая, якая лекарка, таксама і авантурыстка ў пэўным сэнсе, якая актыўна вандравала і была шмат у якіх гарадах, шмат у якіх мясцовасцях, то ў яе кнізе вельмі шмат гэтых армянскіх сюжэтаў. Яна пэўны час жыве, напрыклад, у Львове пры манастыры гэтых вось армянскіх сясцёр бенедыктынак. Яна ездзіць таксама ў Стамбул, там, дзе таксама бачыць, сустракаецца з армянамі. Яна ў Іерусаліме размаўляе са святарамі армянскімі. І вось з'яўляюцца цалкам новыя сюжэты, якія былі не характэрныя для 16 стагоддзя. І вось 17-18 стагоддзі гэта зноў такія нейкія спарадычныя ўзгадкі, хоць бываюць часам вельмі яркія, як вось гэты Ісаак Каспровіч, так і вось, напрыклад, як знакамітая гісторыя з маджарскімі, якая проста впісаная была ўвогуле ва ўсе падручнікі гісторыі. А можна нейкім чынам падлічыць колькасць армянаў вось гэтай этнічнай меншасці ў нейкі перыяд, хаця прыкладна? Пытанне складанае,
паколькі мы нават не маем часам дакладных падлікаў насельніцтва нават сваіх гарадоў, то бок няма такога, што вось у нейкі пэўны год, скажем, 16 стагоддзі вырашылі занатаваць на паперы колькасць насельніцтва ў кожным горадзе, напрыклад. Мы там па нейкіх ускосных падліках робім гэтыя замеры, колькі там жыло насельніцтва. Ну, напрыклад, вось мы просто ведаем дакладна па Кіеве, ёсць такія падлікі, 1552 год, калі не памыляюся, быў такі інвентар праведзены. І вось там пісалася дакладна, якія двары былі, як там пішуцца, ляхскія, то бок лацінскія, там жылі рыма-каталікі, рускія, русінскія, там, дзе жылі праваслаўныя, і асобна ідуць гэта менавіта армянскія двары. То, напрыклад, мы бачым, што тады, ну, Кіев тады, дарэчы, быў уже не такі вялікі горад пасля тых набегаў татарскіх, ён такі быў, ну, даволі дробны. Аднак, па падліках украінскіх даследчыкаў, у першую чаргу Ярослава Дашкевіча, там прыблізна 6% насельніцтва складалі армяне. То бок, калі там жыло, напрыклад, 10 000 чалавек, то з іх там будзе, скажем, 10-600 чалавек будуць армяне. Хоць там не было 10 000 чалавек у тыя часы. А на нашых землях все значна складаней. То бок, мы можам прыблізна палічыць, колькі было купцоў па літоўскай метрыцы у Вільні, напрыклад, іх там было 10-15 фігуравала армянскіх купцоў, скажем, там 1560-е гады. Аднак колькі ў тыя часы ўвогуле жыло у Вільні, ну, людзей ці купцоў іншых народаў. А там цікава, у адным дакуменце гэтыя купцы зафіксаваны такім чынам, што тут, маўляў, ёсць купцы, там пішацца, гэта армяне, немцы, валосі, ну, влахі гэта румыны ці малдаване, і інных народаў людзі. І маецца на ўвазе, што, ну, раз і армяне сярод купцоў ідуць на першым месцы, то, верагодна, яны абганялі паводле вось гэтага патэнцыялу гандлёвага свайго і весь гэты вось нямецкі гандаль у горадзе, і валашскі гандаль, і яўрэйскі, які был у тыя часы. Аднак колькі гэта было, як кажуць, у працэнтах, цяжка сказаць. Слухайце, але я так разумею, што купцы гэта людзі, якія, ну, не стала жывуць на тэрыторыі, а там яны, умоўна кажучы, вандруюць, яны без сям'і ж вандруюць, правільна? Я правильно разумею? Ці гэта нейкае больш сталае насельніцтва? Тут таксама няма такога дакладнага адказу, дзе была сям'я. Напрыклад, ну, я думаю, што яна была там, дзе у якім горадзе, безумоўна, купец жыў часцей за ўсё, дзе была яго такая нейкая пэўная умоўная база. Але ў тым-то і цікава гэты феномен гандлю тых часоў, што чаму, скажем, армяне гандлем займаліся, там, ці там, напрыклад, яўрэі менавіта. Бо тады было паняцце гэтай пэўнай такой яшчэ этнічнасці, гэта давала лішні, ну, не козыр, а нейкую гарантыю вось у гэтых гандлёвых справах. Бо тады яшчэ не было этой сістэмы банкаў, нейкіх там крэдытаў, даверу нейкага. То вось гэтае паходжанне, агульнае паходжанне, то вось менавіта армянін мог армяніну в гэтым плане даверыцца больш, чым там прадстаўніку нейкай іншай народнасці. І таму вось уздоўж усіх гэтых гандлёвых шляхоў узнікалі такія абшчыны, у тым ліку гандлёвыя. І, напрыклад, купец, які гандляваў там з Кафай, паміж Кафай і Вільняй, магчыма, былі такія часы, калі, скажем, ягоны асноўны гэты гандаль быў скіраваны менавіта вось тут у Вільні менавіта. І тады я думаю, што ён перавозіў туды таксама і всю сваю сям'ю. Тым больш мы бачым, напрыклад, што сярод дакументаў гэтай метрыкі ВКЛ там ёсць скаргі ці прэтэнзіі вось да мясцовых уладаў з боку, напрыклад, сястры купца, якая звяртаецца, што вось мой брат памёр, тут яго маёмасць сталася, я вось, значыць, патрабую тое, тое, тое. Значыць, з імі разам тут былі і сваякі, якія маглі пасля гэту маёмасць атрымаць. Жонкі, дзеці, сёстры, браты, якія вось за гэтую маёмасць маглі судзіцца. Так што яны былі не адны і прыязджалі не на нейкі кароткі час. Мы бачым, што пішацца пасля смерці, там, скажем, купец пакінуў вельмі шмат тавару, вельмі шмат яго маёмасці ў ягоных тут будынках. Значыць, ён, ну, прынамсі, арендаваў нейкія будынкі, ён меў тут нейкую пэўную маёмасць і, ну, каб там трымаць нейкія свае тавары, склады і гэтак далей. А вось скажыце, калі ласка, ці ёсць нейкія самыя яркія асобы, якія захаваліся ў крыніцах сярод армянаў? Думаю, што, напэўна, самымі яркімі асобамі і ўсім вядомымі это будуць, безумоўна, бацька і сын Ян і Іллян Маджарскія, пра якіх мы ўжо асобна размаўлялі. Гэта стваральнікі знакамітых слуцкіх паясоў. Але мне падаецца, што ёсць яшчэ, прынамсі, адзін армянін 16 стагоддзя, які паўдзельнічаў у вельмі важнай падзеі для Вялікага княства літоўскага, пакінуў, так бы мовіць, свой след і пакінуў адбітак сваёй пячаткі. Гэта акурат нашчадак вось таго самага талмача Ленькі Лянкевіча, ягоны сын Фёдар Лянкевіч, які ўжо быў паўнапраўным мазырскім шляхцічам, прадстаўніком мазырскага павету. І ён быў даволі, відаць, заможным, паколькі ён быў сярод падпісантаў знакамітага акту Люблінскай уніі. І вось на гэтым акце, які зараз захоўваецца
іх было два асобнікі, толькі адзін захаваўся, які зараз захоўваецца ў архіве старажытных актаў у Варшаве, знакаміты акт Люблінскай уніі, там дзе шмат такіх пячатачак прывесістых, там ёсць і больш значных родаў, там біскупаў, ёсць і такой больш дробнай шляхты. І вось сярод іх ёсць пячатка і подпіс гэтага Фёдора Ленкевіча. Чым яна цікавая, гэтая пячатачка, яна добрай якасці захавалася. Там у якасці родавага герба выкарыстоўвае гэты Фёдор Ленкевіч нешта вельмі падобнае на некую такую фігуру з армянскіх літар менавіта. Тады былі такія папулярныя клейнавыя гербы, так бы мовіць. Аднак у нашым выпадку мы бачым, што гэты герб Фёдора Ленкевіча вельмі падобны на розныя такія армянскія клеймы розных майстроў. Вось я, напрыклад, бачыў на клеймах ювеліраў з Стамбула вельмі падобныя знакі. Аднак з цягам часу гэтая выява пасля мадыфікавалася ў нейкі там характэрны звыклы для нашай мясцовасці герб пад назвай Радван. Вось, аднак ён выйшоў у гісторыю як адзіны прадстаўнік, так бы мовіць, армянскага народу з тэрыторыі Вялікага княства Літоўскага, які паставіў подпіс пад вось такім лёсавызначальным дакументам. І гэта гаворыць пра пэўную палітычную кар'еру, якую ён зрабіў, калі ён паехаў на Люблінскі сейм. Так, і ўвогуле род Ленкевічаў, якія пасля атрымалі такую яшчэ прыставачку іпагорскія. Цікава, што гэта за... Мы яшчэ не можам патлумачыць, што гэта азначае, гэта іпагор'е. Такога маёнтка не было. Можа, гэта нейкія умоўныя горы армянскія, чаму не. І гэта Ленкевічы і іпагорскія, яны вайшлі у эліту на ўзроўні мясцовай. Яны займалі пасля пасады ігродскіх суддзяў, земскіх суддзяў мазырскага павету. Яны на такіх на першых ралях у 18 стагоддзі. Гэты род вельмі разгалінаваны. Частка з іх зараз жыве на тэрыторыі Беларусі, частка раз'ехалася там пасля на Валынь, у Польшчу, і вельмі актыўна сябе праявілі як дзяржаўныя дзеячы, у тым ліку і Украіны, і Польшчы. То бок гэты род даволі значны і разгалінаваны. Аднак ён ніколі не забываў свайго армянскага паходжання, і гэта падкрэсліваў нават у позніх шляхецкіх дакументах. А скажыце, калі ласка, ці жывуць сёння нашчадкі тых армянаў ВКЛ у Беларусі? Ці можна іх знайсці? Цікавае пытанне, безумоўна. Напрыклад, па маджарскіх мы такія праводзілі доследы. Маджарскіх па мужчынскай лініі не засталося. Вось наша апошняя маджарская памерла ў 1886 годзе і пахавана тут у Мінску на кальварыйскіх могілках. Вось, як я ўжо гаварыў з тымі самымі нашымі Ленкевічамі, то дакладна Ленкевічаў, тых вось нашчадкаў Ленкевічаў і пагорскіх, іх вельмі шмат па ўсім свеце. Той, хто займаецца, напрыклад, генеалогіяй, так, то там, калі на Мазыршчыне хтосьці жыве з прозвішчам Ленкевіч, вельмі вялікая верагоднасць таго, што ён належыць менавіта вось да гэтага армянскага роду. Па ўсіх астатніх родах сказаць цяжка, паколькі яны такія, цалкам, скажам так, славянізаваліся, цалкам впісаліся в нейкі наш мясцовы ландшафт, то бок яны таксама маглі не захаваць свае прозвішчы. Аднак, думаю, што ў выпадку з Ленкевічамі мы можам гаварыць пра тое, што Ленкевічы і зараз яшчэ шмат дзе жывуць. Верагодна. Пытанні ад падпісчыкаў. Так, цікава. Так, ад нашай падпісчыцы Александры. Ці былі нейкія спецыяльныя законы адносна армянаў, якія давалі льготы альбо наадварот абмяжоўвалі армянаў? Мы бачым, што калі у 16 стагоддзі некаторыя мястэчкі засноўваліся, то там было акурат прапісана, хто мае права тут менавіта жыць, займацца гандлем і рамяством. І вось яркі прыклад — гэта мястэчка, невялікае мястэчка Астражэц у Валынскай зямлі, дзе мы маем канкрэтны проста прывілей пад 1528 годам, дзе пішацца, што тут мусяць быць гандляры немцы, яўрэі і армяне. То бок вось гэтым траім народнасцям даецца права тут весці свой гандаль. Пад гэта прапісваліся правы для кожнай з часткі гэтых гандляроў, што яны мусяць рабіць. Мы бачым таксама, напрыклад, як ставіліся заканадаўча, там, калі, допустим, некае злачынства здзяйсняў прадстаўнік той ці іншай народнасці. І вось мы нешта падобнае бачым па Кіеўшчыне. Там цікава, што армяне, яны разглядаліся нават не як хрысціяне. Там было асобна, што калі некае злачынства здзяйсняе хрысціянін, там пісалася неважна якой ляхскай ці рускай веры, гэта было это быў хрысціянін.
і асобна калі не хрысціяніны, там ідзе ў іх там татарын, турчын ці армянін. У разуменні уладаў гэта была такая некая спецыфічная вера, якая не была хрысціянскай. Аднак, напрыклад, як я ўжо узгадваў пра львоўскую абшчыну ці пра камянец-падольскую абшчыну, то там таксама гэты правы, шырокія правы гэтай армянскай абшчыны альбо гміны армянскай, яны былі прапісаныя дакладна. Нават захаваліся гэтыя такія пісаныя статуты гэтых абшчын, канкрэтна па Львове ёсць, па Камянцы-Падольскім ёсць. Там прапісана, што маюць права рабіць менавіта прадстаўнікі гэтай абшчыны, што яны маюць права мець сваю пячатку, мець сваё самакіраванне, што свае, напрыклад, нейкія судовыя справы, якія ўзнікаюць унутры вось гэтай грамады, яны вырашаюць самі, яны выбіраюць свайго войта, які прадстаўляе гэтую грамаду перад вышэйшымі ўладамі. Яны маюць сваё духавенства, безумоўна, таксама з сваёй справаздачнасцю, якой падпарадковваецца армянскаму архіепіскапу, а не каму-небудзь іншаму, там, ці не рымска-каталіцкаму епіскапу, вось, ці там, скажам, грэка-каталіцкаму. То вось у гэтых буйных гарадах так такія правы былі. У нас, як я ўжо гаварыў, была спроба нешта падобнае зрабіць для брацтва саф'яншчыкаў нашых, якія былі ў Вільні. Но аднак з-за малалікасці на момант складання ўжо вось гэтай пісьмовай версіі статуту гэта не ўдалося проста правесці ў жыццё. Другое пытанне да Александры. Ці былі міжэтнічныя шлюбы, як вырашалася пытанне пераходу ў веры і выхавання дзяцей, хто куды пераходзіў? Ці была розніца паміж шлюбам мужчын і жанчын? Ці можна гэта вось неяк прасачыць па дакументах? Прасцей за ўсё было, безумоўна, тым армянам, якія былі рыма-каталікамі. Тут увогуле не было ніякіх цяжкасцей. Як я ўжо прыводзіў прыклад віленскі касцёл ці сітуацыя з тымі самымі, напрыклад, нашымі маджарскімі, якія былі рыма-каталікамі, мы бачым, што проста ў мясцовым касцёле яны заключаюць спакойна шлюбы з прадстаўнікамі некай мясцовай гэтай эліты, так, рымска-каталіцкага веравызнання. Тут увогуле не было ніякіх цяжкасцей. Ну і рэч у тым, што, напэўна, ўжо пасля ў другім-трэцім пакаленні гублялася паступова гэтая армянская ідэнтычнасць. Ну, аднак такога, каб, скажам, армяна-каталік ажаніўся з рыма-каталічкай, такога, ну, безумоўна, не сустракаецца, паколькі трэба было, каб ўсё ж такі это было некае пэўнае адно веравызнанне. Аднак пераходы таксама адбываліся, безумоўна, але часцей, на жаль, это былі пераходы з армяна-каталіцтва ў рыма-каталіцтва. Такія пераходы адваротныя, ну, это было хутчэй выключэнне. Бо і гэта таксама і армяна-каталіцкая абшчына, хоць яна адразу была вельмі вялікая колькасна. Мы бачым, што з цягам часу яна нават у Львове паступова трошкі змяншаецца колькасна, паколькі, ну, было больш можа быць выгодна, больш спакойна прымаць веравызнанне пануючае ў дзяржаве. І паступова пераходзілі ў рыма-каталіцтва. Так, пытанне ад нашай падпісчыцы Юліі. Што было пабудавана армянамі? Ну, маецца на ўвазе, я так разумею, нейкая матэрыяльная спадчына, архітэктурная спадчына. Ці прасочваецца яна на тэрыторыі ВКЛ у цэлым і на тэрыторыі Беларусі ў прыватнасці? Менавіта матэрыяльныя помнікі такія, каб якія былі. Ну, пэўна, безумоўна, самы яркі прыклад матэрыяльнай культуры гэта, безумоўна, слуцкія паясы. Ну, гэта не будынак канкрэтна. У нас, на жаль, не было ніводнага храма армяна-каталіцкага на тэрыторыі Вялікага княства Літоўскага ў послюблінскіх межах менавіта, пра што я гавару. Не было нідзе такой спробы пабудаваць, проста не хапала нават людзей. Аднак, як я гаварыў, у Вільні менавіта пры гэтым дамініканскім касцёле быў пабудаваны акурат за кошт армянскай грамады, як можна меркаваць з дакументаў, вялікі і багаты алтар. Ён быў у гонар святой Марыі Магдалены, гэты алтар. Ён існаваў даволі працяглы час, ён амаль стагоддзя праіснаваў. Аднак першы касцёл дамініканскі, ён быў драўляным, і ён неаднаразова гарэў у 17 стагоддзі. І мы ўжо бачым, што нават калі яго аднаўлялі ў 1670-е гады, аднавілі гэты касцёл, там аднавілі таксама гэты алтар пад іменем Марыі Магдалены, але там ужо не ідзе гаворкі пра тое, што гэта алтар армянскага брацтва. То бок, гэта памяць захавалася, што тут існаваў некалькі такі алтар. Але вось, ну, і тое, што мы можам памацаць рукамі сёння, так, мы зараз гэта не можам убачыць. Бо і тыя будынкі, якія былі рамесніцкія будынкі гэтых сафьяншчыкаў, яны былі, як правіла, драўлянымі, нічога ад іх такога не захавалася. Ну, а тое, што, напрыклад, некаторыя камяніцы арандавалі ў Вільні армяне, ці, можа, нават будавалі за ўласны кошт. Ну, верагодна, такое было, але з гэтымі дамамі мураванамі там жа цяжка у чым, што у кожным пакаленні яны мянялі ўладальнікаў. Яны маглі прадавацца да
ўдавацца ў заставу, заклад, царкве аддавацца і назад, і мы нават не можам на працягу стагоддзя прасачыць усіх гаспадароў. То бок, верагодна, некія з тых дамоў, які зараз у Вільні, можа быць, армяне пабудавалі. Бо, напрыклад, у Замосці там у цэнтры горада просто цэлы квартал, які называюцца армянскія камяніцы. У Львове там таксама цэлы квартал ёсць, і вуліца армянская ёсць, і храмы гэта ёсць. І той самы у Каменцы-Падольскім. Там нават ёсць цэлыя студні армянскія. Ну, на жаль, у нас такога няма. У сувязі з гэтым я крыху пашыру гэта пытанне. Вось зразумела, што ў савецкі час армяне прыязджалі ў Беларусь, у БССР, гэта зразумела. А вось ці засталіся нейкія матэрыяльныя помнікі альбо помнікі прысутнасці армянаў у Беларусі да савецкага часу? Таксама цікавае пытанне. Я, напрыклад, яшчэ адной з тэм маіх доследаў з'яўляецца, мяне цікавіць вельмі пахавальная культура менавіта, і усе такія незвычайныя надмагіллі, якія можна знайсці. Ну, мяне цікавіць в першую чаргу кірылічныя надмагіллі ранняга перыяду Вялікага княства Літоўскага, але я таксама такой мэтай задаўся пашукаць, а ці можа быць нешта, у нас ёсць некая армянскае надмагілле. Нават калі мы не гаворым пра гэтыя знакамітыя класічныя хачкары, гэта вось каменныя крыжы, а ў прынцыпе ёсць у нас ввогуле пахаванне з надпісам па-армянску. Як аказалася, вось дзякуючы майму калегу, які вывучае старыя могілкі, Івану Чайчыцу з Брэста, ён знайшоў вельмі цікавае надмагілле, якое датуецца, калі не памыляюся, 1906 годам, і там апрача надпісу на рускай мове, характэрнай для таго часу, з такім правапісам дарэвалюцыйным, там ёсць невялікі надпіс па-армянску. Гаворка аб тым, што тут пахавана дачка аднаго з інжынераў, дарэчы, здаецца, Брэскай крэпасці. Ці лекар быў, ці інжынера Брэскай крэпасці. І, верагодна, гэты чалавек быў менавіта армянінам. І вот ён яшчэ вырашыў занесці на гэтай надмагілле надпіс па сваёй дачцы на армянскай мове. Так што можам сказаць, што 906 год атрымліваецца, як мінімум, у нас ёсць пахаванне надмагілля на армянскай мове. Дзякуй вялікі, вельмі цікавая тэма. Армянская прысутнасць невялікая, можна сказаць, была, але вельмі цікавая, вельмі значная у гісторыі Беларусі. Скажыце, калі ласка, а што можна яшчэ па гэтай тэме пачытаць, каб дапоўніць гэтыя веды? Я параю ў першую чаргу, калі нас цікавяць армяне ВКЛ, пачытаць класічныя працы знакамітага украінскага гісторыка Яраслава Дашкевіча. Ён пачаў свой творчы шлях яшчэ ў 1960-х годах, і большасць ягоных прац і па-руску, і па-украінску яна маецца ўжо давно ў інтэрнэце. Дарэчы, не так давно выйшаў поўны збор яго твораў пад адной вокладкай. Ну і там ёсць на самыя розныя тэмы армянскай прысутнасці на тэрыторыі ВКЛ. Безумоўна, яго цікавілі ў першую чаргу украінскія землі, тыя самыя, якія называў Кіеў, Луцк, Владзімір і іншыя тэрыторыі. Аднак ён там закранае ўвогуле пытанне пра тое, хто былі гэтыя армяне, як яны, адкуль яны прыязджалі, напрыклад, куды яны пасля з'язджалі. Вось. Ну і спецыяльна прысвечана армянскай прысутнасці на вось гэтых постлюблінскіх землях я працы не прыгадаю. Хіба што, ну, апрача вось некалькіх маіх артыкулаў апошніх гадоў, яшчэ параіў бы працу Валерія Пазнякова, які год таму выдаў таксама невялікі артыкул пад назвай «Армяне ў Вялікім княстве Літоўскім». Дзякуй вялікі. Яшчэ одно пытанне пра імёны. Вось у сучаснай армянскай традыцыі цікавая ёсць манера надання імёнаў, калі называюць у гонар вядомых людзей. Вось, дарэчы, вы мне таксама расказвалі, што там Жюль Вернам могуць назваць, альбо Напалеонам. Ці ёсць нейкія такія выпадкі для Беларусі, альбо на беларускім матэрыяле? Так, пытанне гэтых армянскіх імёнаў вельмі такое цікавае, трошкі можа быць такое нават забаўнае, паколькі напрыклад, і зараз ёсць такія імёны армянскія, напрыклад, у гонар князя Паскевіча. І так завуць чалавека Паскевіч, пасля там па бацьку і прозвішча. Паскевіч — це знакаміты ўладальнік гомельскага маёнтка, таксама, які з'яўляецца героем у Арменіі. Я ўпершыню затым сутыкнуўся з такім цікавым іменасловам армянскім. Калі займаўся трошкі яшчэ іншай тэмай, папулярнасць імя Напалеон на беларускіх землях. Ну, як бы мы ведаем, што ў нас было гэта імя папулярным, аднак пасля гэтую пальму первенства, так бы мовіць, пальму першынства перахапілі армяне, калі уже мы берем стагоддзе 20-е, то вельмі часта мы там бачым Напалеонаў, это армян менавіта. Колькі неважна, чалавек якой культуры, галоўнае, што ён быў выдатны чалавек, значыць, будзе Напалеон армянін. І ёсць таксама такая цікавая гісторыя, якая з нашымі армянамі ў ВКЛ звязаная. У адной з крыніц праходзіць вельмі цікавы купец, які прыязджае ў Вільню з імем Тахтамыш. Тахтамыш, ну, мы памятаем, што это імя знакамітага хана татарскага, які быў там пэўны час быў саюзнікам Вітаўта Ягайлы.
Вось, ну такое вельмі выразнае характэрнае імя. Ну і першая як бы думка, што напэўна гэта нейкі там татарскі купец. Аднак пазней гаворыцца, што гэты купец армянін, ён з Кафа менавіта прыязджае. І тады ўжо трохі пачынае карціна неяк па-іншаму складацца. Пасля ў нейкім іншым дакуменце ён называецца ўвогуле, я думаю, што Тахтамыш это імя, што гэта Андрэй Тахтамыш, што значыць это некая такая яшчэ пэўная мянушка, то бок назвалі ёсць некае хрысціянскае імя, але яшчэ каб даць некую такую дадатковую абарону дзіцяці ці што, яны яшчэ назвалі ў гонар знакамітага гэтага хана. А цікава, што Тахтамыш, ён тады змагаўся ў такой барацьбе, як называць, дынастычнай, са знакамітым Мамаем, а Мамай акурат загінуў у Кафе, то бок гэты вось Тахтамыш, Кафа, все гэта было завязана. Мы бачым, што нават ужо ў якім там стагоддзі, у стагоддзі ў 15-м такая традыцыя надання у гонар самых розных людзей у армян прысутнічала. І мае калегі вось з Польшы падказалі, што яны пасля яшчэ некага Тахтамыша армяніна бачылі ўжо ў 17-м стагоддзі. То бок таксама для іх это был важны момант. То бок это такая традыцыя не сучасная нават, а вельмі старажытная, можна сказаць. Так, вось такім чынам таксама дакарануцца да гэтай такой всесветнай славы гэтага чалавека праз наданне яго імя сваім дзецям. Дзякуй, вельмі цікава. Дзякуй вялікі за такую цікавую размову. Сапраўды, грамадства Вялікага княства Літоўскага было такое вельмі шмат этнічным і мела шмат цікавых прадстаўнікоў. Дзякуй за запрашэнне, Шнора Калуцюн. А што гэта значыць? Дзякуй, па-армянску. Ага. Дзякуй вялікі, што паслухалі гэты выпуск. Нагадваю, каб вы падпісваліся на соцсеткі падкастаў. Я вельмі ўдзячная ўсім спонсарам на платформе Patreon і Buy Me Coffee. А таксама я хочу парэкамендаваць іншы падкаст, які называецца «Што ты тут забыў?». Ён такі гістарычна-псіхалагічны. Там аўтарка Кацярына Лозіна, яна псіхолог па адукацыі, даследуе гісторыю і гістарычную памяць. Вельмі цікавы тэрапеўтычны падкаст. Спасылкі будуць у апісанні. До новых сустрэч і пакуль.